Барадулін, бацьку, не выйшаў ты ў гэты раз мяне спаткаць, паднесці рэчы. Ля весніц толькі здуў твой вяз, крануў галінамі за плечы. Ты мне не падасі рукі, глядзіш удаль з-пад шкла партрэта. Ці бачыш, вырас сын які? Скажы хоць слова для прывета. А я чакаў з усіх дарог цябе ў 44-м летам. Калоны ні адной не мог я прапусціць за хапкам квет. Хацелася пачуць: «Сынок!» і крыкнуць радасна: «Тата!» Бацькоўскім быў мне кожны крок. Усе ішлі, ішлі салдаты. Каторы раз сыходзіў снег, дамоў вярнуліся суседзі. Я кожнаму насустрач бег і чуў кароткае: «Прыедзе!» Калі ў крыўдзе мне сябры гразіліся падчас бацькамі, тады хацелася наўзрыд заплакаць шчырымі слязамі. Не плакаў я усім на злосць, бо ў хаце быў адзін мужчына. Не ішоў ты, маці маладосць глыбей заворвалі маршчыны. І зараз еду я здалёк, чакаў усё, зайду, а маці мне кажа: «Пазнаеш, сынок, вось нашу сямейку ў хаце, паверыць цяжка мне таму, што больш не прыйдзеш ты дадому, а шапку я заўжды здыму перад магілай невядомай».